Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, хорошо вас вітать в нашем костеле у четвертую, апошнюю неделю Адвенту. Ужо 4 свечки мы бачым запаленыя. Гэта знак того, что гэты час дабягае сваёй поўні. Гэты час радаснага чакання на прыйсце збаўцы. Гэта час, калі мы рыхтавалі нашыя сэрцы, калі мы спрабавалі услухацца ў іх, тое, што там адбываецца, спрабавалі выраўняць нашыя шляхі, нашыя крывыя дарожкі, сцежкі, для того, каб Бог мог у нашае жыццё вайсці. Хтосьці з нас ужо адчувае сябе прыгатаваным, ужо чакае гэта Божага нараджэння. Хтосьці, можа, такі цяпер так успомніў, што праз некалькі дзён Божае нараджэнне, трэба ж нешта з гэтым рабіць. Але ўсіх нас, і адных, і другіх, і тых, хто пасярэдзіне можа, усіх нас Бог шчыра вітае ў гэтай святыні, хоча да нас прыходзіць, гэта факт. Працягваем нашыя парафіяльныя рэкалекцыі, якія праводзіць для нас брат Сергей Гусар, наш дыякан дарагі. Сёння ўжо трэці, апошні дзень гэтых рэкалекцый. На самым пачатку гэтай святой імшы заахвочваю таксама ў духу, хоць корасненька так памаліцца аб Духу Святым для брата Сергея, для кожнага з нас, каб мы маглі гэтае слова слухаць усім сэрцам. А гэтую святую імшу я цэлебрую за нашу парафію, за ўсіх нас, асабліва памятаю пра ўсіх нашых хворых, церпячых, самотных і тых, хто дзесьці ходзіць далёка ад Бога. А мы перапросім Бога за нашыя грахі, каб маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятвами. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх айолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, просим Тебе, вли в наше сердце Твою ласку, каб мы, познавши празанёльское звествование утиловления Христа Твоего Сына, праз муку Его и крыж, были приведены до хвалы воскрешения, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Михея. Так каже пан: «А ты, Бетлеем Ефрата, найменший сярод плямёнаў Юды, з цябе выйдзе для мяне той, хто будзе валадаром у Ізраіле, і паходжанне яго спрадвеку, ад вечных дзён. Таму пан пакіне іх да часу, пакуль не народзіць тая, якая павінна нарадзіць. Тады рэшта братоў ягоных вернецца да сыноў Ізраіля, і ўстане, і будзе пасвіць іх моцаю Пана. У велічы імя Пана Бога свайго, яны будуць жыць бяспечна,
бо тады ён будзе ўзвялічаны аж да межаў зямлі, і будзе ён спакоем. Гэта Слова Божае. Боже, обнови нас и дай нам спасение. Боже, обнови нас и дай нам спасение. Пастир Израиля, послухай, яки сядешь на херувинах, з'явися, обуди свою могутность и приди нам на порятунок. Боже, обнови нас и дай нам спасение. Вернися, Божа могутя, погляди с небесов и побач, и наведай гэты виноградник. Заховай тое, что посадила твоя правица, паросток, який ты умацовал для себе. Боже, обнови нас и дай нам спасение. Няхай буде рука твоя над мужем правицы твоей, над сыном человечим, якого ты умацовал для себе. И не отступимся мы от тебе, оживи нас, и мы будем закликать имя Твое. Боже, обнови нас и дай нам спасение. Читання послання до Габреїв. Брати, Христос приходить у свет і каже: «Ахвяры і приношення ти не захотів, але тіло подрихтував мне. Усе спаленні і ахвяры за грех не дасподоби табе». Тады я сказав: «Вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Твою, Божа». Перад гэтым ён сказаў: «Ахвяраў і прынашэнняў, і ўсеспаленняў, і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў». Пасля ён сказаў: «Вось іду, каб выканаць волю Тваю». Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвярою цела Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вось я слуга Пана, няхай мне станется поводле Твоего слова. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки.
Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну ў горад Юды і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. І адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй панам». Гэта слова пана. Табе, Христе. Сядайце, калі ласка. І так як брат Влад на пачатку казаў, што трываем мы ў гэтых рэкалекцыях парафіяльных, у якіх мне выпаў сапраўды вялікі гонар і давер ад братоў іх праводзіць у такой шматлікай парафіі. Сапраўды вельмі шмат вас, і таму ўсё роўна трошачку хвалююся. І вось менавіта, можа, для тых, хто не прыходзіў, не быў учора, пазаўчора, галоўнай тэмай рэкалекцый я абраў менавіта тэму слухання. І вось хацеў базіраваць менавіта гэтыя нашыя разважанні на ўрыўку з Евангелія паводле святога Марка, калі Христос адказвае фарысею, якое прыказанне з'яўляецца самым важным. Менавіта, што слухай, Ізраіль, пан Бог твой з'яўляецца панам адзіным. Будзеш любіць твайго Бога усім тваім сэрцам, усёй тваёй душою, усёй тваёй моцай, а свайго бліжняга як самога сябе. Вось менавіта тэмай для рэкалекцыі я абраў, як бы трошачку змяняючы гэтыя вершы з Евангелія святога Марка, што слухай Бога з усяго свайго сэрца, усімі сваімі сіламі, а менавіта бліжняга свайго слухай як самога сябе. У першы дзень дзесьці стараліся мы так паразважаць, як лепшым чынам менавіта слухаць іншага чалавека, што варта не толькі слухаць, паслухаць, а менавіта пачуць, адчуць іншага чалавека, паглядзець, можа, на свет менавіта вачыма ці сэрцам гэтага другога чалавека. Учора мы дзесьці вось пастараліся так прыслухацца самім сабе, што адбываецца ў нашым сэрцы, што вызываюць у мяне пэўныя эмоцыі, пачуцці падчас адарацыі найсвяцейшага сакраменту. Не ведаю, як вы, я вось у сабе адчуў, што я вельмі стомлены. Вось гэта я ўжо адкрыў пад канец. Думаю, гэта ўжо 100% вось я пачуў самога сябе. І менавіта гэтыя 2 дні моя задумка была такая, каб прывесці праз вось гэтае разважанне менавіта да 3-го дня, да сённяшняга дня, менавіта праз слуханне самога сябе, праз слуханне іншага чалавека, каб навучыцца слухаць лепш, чым пачуць лепш менавіта пана Бога. І глядзіце, вось менавіта таксама, як брат Улад сказаў, што ўжо 4 свечкі гарыць на гэтай дэкарацыі, таксама гэтая задумка была такая, што гэтае святло, якое штораз больш сыходзіць у нізіны, менавіта увасабляе сабой уцелаўленне Бога, уцелаўленне Езуса Хрыста, што той, які знаходзіцца на вышынях, менавіта падчас адвенту, падчас вось нашых усіх гэтых разважанняў, што ён уцелаўляецца і прыходзіць на зямлю, каб менавіта прыняць гэтае нашае чалавечае цела, нашу чалавечую натуру, і каб стаць адным менавіта з нас. І паглядзіце, што у Святым Пісанні таксама гэта можна ўбачыць. Напрыклад, пасланне да габрэяў кажа, што шмат разоў і па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў, а ў гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Альбо, напрыклад, у лісце святога Яна святы Ян так кажа, што тое, што было ад пачатку, што мы чулі пра слова жыцця, што бачылі на свае вочы, на што глядзелі і да чаго дакраналіся нашыя рукі, жыццё аб'явілася, і мы бачылі і сведчым і абвяшчаем вам гэтае вечнае жыццё, якое было ў айца і аб'явілася нам. Менавіта
Тут ідзе гаворка пра Хрыста, які быў у еднасці з Айцом, меў гэтую Божую натуру. І вось менавіта, што Христос нараджаецца, што Христос сыходзіць у нізіны, на зямлю, прымае нашу чалавечую натуру. І паглядзіце менавіта, каб вось менавіта убачыць гэтага Бога, каб пачуць Бога, словы Бога, нам вельмі патрэбная вера. Бо калі мы толькі розумам будзем на гэта глядзець, тое, што вось стаенка наша збудаваная, ці дэкарацыі, тое, што мы ў яселькі паложым нейкую ляльку, якая будзе прыпамінаць нам Хрыста, калі чалавек разважае над гэтым толькі сваім розумам, ён паглядзіць на гэта ўсё і скажа: слухайце, я не ведаю, чаму вы сюды прыйшлі, ляжыць некая лялька, некае падобие некага сарая тут стаіць, прыйшло 500 чалавек і глядзіць на гэта ўсё. Што менавіта аднаго розуму тут будзе замала. Вось менавіта, каб пачуць Бога, каб адчуць Бога ў сваім жыцці, вельмі моцна патрэбная вера. Што без веры гэта ніякім чынам абсалютна не адбудзецца. І вось менавіта ў сённяшнім Евангелі тое, што мы слухаем, тое, што мы чулі, што калі Марыя прыходзіць да святой Эльжбеты, каб яе навясціць, евангеліст кажа, што пад уздзеяннем Духа Святога узварухнулася дзіцятка ва ўлоне Эльжбеты. Вось менавіта я вельмі хацеў, каб у гэтыя 2-3 дні мы дзесьці больш увагі паклалі на тое, каб вось менавіта гэтай імпульсы Духа Святога ў нашым жыцці заўважаць. Ці гэта калі мне кажа іншы чалавек, ці калі я сам дзесьці малюся, ці калі вось прысутнічаю на літургіі, на Еўхарыстыі, каб я меў такую свядомасць і магчымасць сапраўды, што Бог прыходзіць, што Ён тут, Ён аб'ектыўна тут знаходзіцца. Менавіта нашым заданнем з'яўляецца адкрыць сваё сэрца, запрасіць у яго Духа Святога і быць вельмі ўражлівым менавіта на гэтай імпульсе Духа Святога, каб прысутнасць Божую распазнаць. Ад каго мы можам гэтаму навучыцца? Менавіта тымі людзьмі, якія чулі Бога, якія прамаўлялі ў імя Бога. Гэта былі заўсёды прарокі. Вось менавіта прарок Ілля, напрыклад, калі ён перамог 450 прарокаў Бааля і ўсё роўна уцякае на гару, хаваецца, Бог да яго прыходзіць, і вось кніга прарока Ісаі, мне здаецца, што яна вось так менавіта кажа пра Іллю, што Бог прыходзіў найперш у землятрусе. Што найперш прыйшоў землятрус, але Ілля кажа, але ў гэтым не было Бога. Потым прыйшоў магутны такі віхор, магутны вецер, але ў гэтым не было Бога. Потым уже дакладна не памятаю, агонь з неба спаў, але таксама ў гэтым не было Бога. І потым так кніга кажа, што і потым Ілля пачуў павеў лёгкага ветрыку, і што вось у гэтым павеве быў прысутны Бог. Што тое менавіта, што дапамагло Іллі пачуць гэтую прысутнасць Бога, гэта была вось вельмі такая моцная ўражлівасць на маленечкія знакі. То есть, калі нават тут вось цяпер нейкі сквазняк існуе, вось маленечкі павер ветрыку, што ў гэтым Ілля распазнаў Бога. І вось гэта вельмі моцна залежыць ад нашага сэрца. Што таксама прывяду вам прыклад аднаго з прарокаў, напрыклад, паклікання прарока Ераміі. Так. І вось кніга прарока Ераміі так кажа пра яго пакліканне. І было да мяне слова Бога, кажучы: перш чым я ўфармаваў цябе ва ўлоне маці, я ведаў цябе. Перш чым ты выйшаў з чэрава, я пасвяціў цябе прарокам для народаў, я паставіў цябе. А я сказаў: Пане Божа, вось я не ўмею гаварыць, бо я яшчэ малады. І сказаў Бог мне: не кажы я малады, бо да ўсіх, да каго я цябе пашлю, ты пойдзеш, і ўсё, што я табе загадаю, будзеш казаць. Не бойся абліччаў іхніх, бо я з табою, каб цябе захоўваць, кажа Бог. Вось менавіта і прарок Ілля, і прарок Ерамія, яны, якія былі вельмі блізка Бога, яны, якія чулі голас Божы вельмі так чётка, вельмі точна ў сваім сэрцы, дзесьці ў сваёй галаве, нават яны часамі вось мелі гэтае сэрца закрытае на слова Бога,
І вось габрэйскае слово сэрца, яно пішацца лев. І вось па-габрэйску яно таксама гучыць лев. Нам можа леў з чымсьці іншым асацыіруецца, але менавіта вось у габрэйскай мове гэтае слово лев, сэрца, можа пісацца на два манеры, што яно можа заканчвацца вось такім канчаткам лев і быць закрытым, вось яно закончылася, а можа быць напісана лева. І тады гэта лічыцца, што вось гэтае сэрца, яно адкрытае. Вось менавіта ў Бібліі, калі глядзець габрэйскія тэксты, гэтае слово часамі пішацца з закрытым канчаткам, а часамі пішацца з адкрытым канчаткам. І гэта значыць тое, што вось габрэі вельмі мудра хацелі перадаць, што чалавечае сэрца, яно мае такую натуру, альбо быць закрытым на слова, на бліжняга, на іншага чалавека, альбо быць адкрытым. І вось тут менавіта ў гэтай сітуацыі нам вельмі патрэбнае наша асабістае жаданне, наша асабістая воля, бо Бог, ён усемагутны, у яго няма ніякіх абсалютна абмежаванняў. Паглядзіце, ён захацеў уцелавіцца, сваю Божую натуру, прыйшоў на зямлю, уцелавіўся, стаўся чалавекам. Ніякага абмежавання для чалавека не мае. Адзінае абмежаванне, якое мае Бог, гэта наша асабістая воля. Калі я скажу пану Богу: слухай, я не хачу, каб ты прыходзіў у маё жыццё, ён на сілу ніколі нічога не зменіць. Вось менавіта гэтае сэрца прарокаў, нашае сэрца, яно пачынае перамяняцца, калі гэтую ласку веры, калі мы сапраўды прымаем у нашае сэрца. Вельмі моцна залежыць менавіта ад майго рашэння, чи я гэтае сэрца адкрою на Бога, ці не. І вось менавіта рыхтуючыся троху да гэтага казання, я вось пачытаў аднаго, другога, трэцяга аўтара, шукаючы таксама адказ, вось якім чынам лепш чуць Бога, вось якім чынам лепш гэтае нашае сэрца адкрыць. І самае цікавае, што у шмат гэтых аўтараў праслежвалася адна адзіная канцэпцыя, што і адзін, і другі казалі, што два такія інструменты, каб пачуць Бога, гэта патрэбная, па-першае, самотнасць, па-другое, пустыня. І вось менавіта самотнасць не такая пустая, што я на ўсіх там абідзеўся, псіхануў, пайшоў, закрыўся, все, мне ніхто не патрэбны. А менавіта, як таксама Святое Пісанне кажа, што калі ты хочаш маліцца, увайдзі ў свой пакой, закрыйся, і вось там адкрый Бога. Што менавіта, каб сустрэць Бога, патрэбная вось гэта сустрэча адзін на адзін. Я і Бог. І паглядзіце, вельмі прыгожа было учора менавіта падчас адарацыі, што мы вырашылі так, што гэтая адарацыя будзе ў цішыні 30 минут. Што я па сабе ведаю, дзесьці першыя заўсёды 7, 8, 10 минут. Розныя думкі гэтыя, як мухі, яны лятаюць, перашкаджаюць. Не ведаю, думаю, як паразмаўляў з адным, з другім, што зрабіў, як зрабіў. Але вось менавіта, калі я сам сабе даю час, так, супакоіцца, сесці, добра, няхай гэтыя думкі будуць, Пане Божа, ты тут ёсць, я хачу цябе сустрэць. Менавіта ўжо праз нейкі час, вось у такой сустрэчы я і Бог, пачынаюць з'яўляцца нейкія словы, пачынаюць з'яўляцца нейкія думкі. Вось менавіта тут вельмі важна быць уражлівым менавіта на гэтыя імпульсы, якія Пан Бог нам пасылае. І другое, таксама вось гэтыя аўтары кажуць, першая самотнасць, другое гэта пустыня. Што паглядзіце, 40 гадоў, калі народ выбраны хадзіў па пустыні, гэта кажуць таксама тэолагі, што гэта быў час першай любові Бога менавіта да свайго народу. Што час пустыні гэта праяўленне менавіта Бога да свайго народу. Што у пустыні яны не малі ніякіх перашкодаў абсалютна, каб пачуць Бога. Вось таму, можа нам, братам, трошечку лягчэй, бо мы жывем у кляштары, у нас няма сям'і, мы можам знайсці гэты час вось на пустыню, каб пабыць на самотнасці, пайсці ў капліцу, пасядзець, дзесьці злавіць гэты кантакт з Богам. Але таксама ў вашым жыцці я заахвочваю вас, можа 5 минут, можа 10, перад сном, альбо наадварот, можа хтосьці раней устае на працу, вось прысвяціць гэтыя 10 минут на такое сустрэчу з Богам у цішыні адзін на адзін. Памаліцца да Духа Святого, сказаць: Пане Божа, я цябе запрашаю сёння у мой дзень, у маю сям'ю, на маю працу. І старайцеся быць менавіта уважлівымі, што будзе адбывацца. Бо калі чалавек з адкрытым сэрцам кліча Бога, Бог
сапраўды прыходзіць. Я вось думаў, для нашай францішканскай духоўнасці ж хто можа быць такім вось настаўнікам, самым выдатным настаўнікам малітвы, адносінаў з Богам. Для нас, братоў капуцынаў, гэта з'яўляецца святы Францішак. Святы Францішак, калі ён менавіта навярнуўся, якім чынам ён хацеў слухаць Бога, ён хадзіў па розных пячорах. Вось калі я быў у Італіі, таксама, я думаю, хтосьці з вас быў ці ў Асізі, ці яшчэ будзе абавязкова. Ёсць такія месцы, як Лаверна, гара такая, ёсць такая пустэльна, называецца Карчері, і гэта знаходзіцца ў такой мясцовасці, дзе вельмі шмат гор, розных такіх пячор, розных такіх лагчынак. Вось менавіта святы Францішак, ён вельмі любіў у такія пячоры ўваходзіць. Уваходзіў туды, дзе цёмна, можа, трошку халаднавата там было. Вось так адзін на адзін у такой звышнатуральнай цішыні Францішак шукаў менавіта Бога, і яго біёграфы кажуць, што калі Францішак выходзіў з гэтай пячоры, ён быў напоўнены новым, незвычайным духам. У потайкі маліўся айцу, аднак нікому ён не прызнаваўся аб тым, што рабіў у гэтай пячоры. Адзіны Бог ведаў пра тое, і ў яго Францішак нястомна пытаўся, як авалодаць нябесным скарбам. Вось менавіта Францішак, ён ужо пасля першага свайго навяртання менавіта так рабіў. Другая рэч, я думаю, што можам падглядзець у святога Францішка, як ён таксама адкрываў Бога, як ён чуў Бога ў сваім жыцці. Францішак маліўся перад крыжом святога Дам'яна. Вось менавіта гэты крыж, які ў нас вісіць у касцёле святога Дам'яна, Христос прамовіў менавіта да Францішка і сказаў: Францішак, ідзі і адбудуй мой касцёл. Я менавіта памятаю свой такі ўласны досвед, што пасля адной споведзі адзін з нашых братоў, ён мне даў за пакуту вось адараваць крыж праз на працягу 10 мінут. І для мяне гэта быў такі вельмі глыбокі, таксама вельмі цудоўны досвед, бо калі я глядзеў на гэты крыж, я разумеў, вось, напрыклад, глядзеў, што Христос, ён мае такія рукі адкрытыя, што ён менавіта сваім жыццём, сваёй паставай, ён усяго сабе мне дае. Можете сабе ўявіць, што ёсць хтосьці, хто быў гатовы аддаць за мяне жыццё, не гледзячы на мой грэх, не гледзячы на мае нейкія думкі, перашкоды, што мне хочацца, не хочацца. Христос вось быў тым, які прыйшоў, які ўцелавіўся, прыняў гэтую натуру чалавечую і не пабаяўся аддаць сваё жыццё за мяне. Вось менавіта таксама можа, каб пачуць Бога, каб сустрэць Бога, такое практыкаванне можаце папробаваць. Я упэўнены, што ў кожнага з нас ёсць крыж дома, што можа вось у гэтай цішыні варта паглядзець на крыж і падумаць, а што менавіта вось Христос зрабіў для мяне. І іншае можа пытанне задаць, кім я з'яўляюся, што Бог хацеў за мяне аддаць сваё жыццё. Як мы на адарацыі учора таксама глядзелі, што кім я з'яўляюся, што Бог хоча мяне слухаць. Што вось гэтая вялікая годнасць Божага дзіцяці, вялікая годнасць таго, што Бог, ён лічыць мяне сваім сынам, ён гатовы мяне слухаць, гатовы аддаць сваё жыццё за мяне. Мне здаецца, што 87-й псальм, ён кажа, што ўсе мае крыніцы, Пане Божа, у Табе. Вось менавіта варта таксама, я думаю, так супаставіць, што Бог, які ўсё гатовы аддаць за мяне, менавіта ў сабе таксама варта адкрыць, што тое, з чаго я створаны, усё поўнасцю, усе мае крыніцы належаць да Бога. Адзін з польскіх тэолагаў таксама вельмі прыгожа сказаў, такая, можна сказаць, містычная нават думка, што кажа, Бог не перастае слухаць чалавека. Калі б Бог перастаў слухаць чалавека, чалавек перастаў бы існаваць папросту. Што нашае вось існаванне, яно без слухання, менавіта без таго, што нас Бог слухае, што Бог прысутны ў нашым жыцці, яно б не мела ніякага сэнсу, ніякай вартасці абсалютна. Потым таксама, калі глядзець на гісторыю святога Францішка, як ён распазнаваў сваю гісторыю, калі Пан Бог даў яму братоў. І Францішак такім чынам узяў вось менавіта такі евангеліярый прыгожы пасля імшы, і яны разам з братамі 3 разы адкрылі Евангелле. Цяпер тэолагі кажуць, што гэта такі трошку інфантыльны спосаб распазнаваць Божую волю, але Францішак, вядома, ён быў харызматыкам, чалавекам, які трымаў Бога за руку, ён мог так зрабіць. Што пасля вось уже 1000 гадоў, там амаль пасля Францішка, лепш гэта не рабіць, але у яго жыцці гэта было
І вось менавіта кожны раз, калі Францішак адкрываў святое пісанне, ён знаходзіў такія словы, што калі хочаш ісці за мной, пакінь усё, што маеш, раздай бедным і ідзі за мной. І Францішак вось менавіта у святым пісанні знайшоў Божую волю. Тое, што менавіта Христос, як пачатак Евангелія святога Яна, кажа, што Слова сталася целам і пасялілася між намі. Што менавіта Біблія, яна з'яўляецца Словам Бога. Христос з'яўляецца Словам Бога, і ўся Біблія менавіта гэта пра тое Слова. Каб Слова прыняць да свайго сэрца, яго трэба пачуць. Вось менавіта у нашай парафіі ёсць шмат груп, якія разважаюць святое пісанне, і некаторыя з гэтых груп выкарыстоўваюць такую методыку, яна называецца лекцыя дивіно. Што вось гэтая лекцыя, у яе некалькі пунктаў. Вось першы пункт, ён такі, што, напрыклад, калі мы бяром кавалак Евангелия, ці вось сённяшняй літургіі, ці папросту любое Евангелие, першае правіла вось такое: чытаць і перачытваць. Як бы чытаць і перачытваць і чакаць, што аж якоесьці слова, як быццам бы на яго такое святло трошечку прольецца. Вось чакаць, калі мяне так зачэпіць у сэрцы гэтае слово. Наступны пункт, ён кажа, што медытаваць гэтае слово, каб зразумець, чаму мяне гэтае слово зачапіла. Вось менавіта тое, што мы застанаўліваемся на працягу гэтых 2 дзён, чаму штосьці адбываецца ў маім сэрцы. Вось таксама пасядзець і падумаць, чаму мяне гэтае слово зачапіла. І потым далей ўжо малітва, маліцца гэтым словам, вось што гэтае слово можа ў маім жыцці змяніць. Вось менавіта па прыкладу святога Францішка мы таксама, каб пачуць Бога, можам лепш дзесьці глыбей разважаць святое пісанне. Таксама святы Францішак, паглядзіце, для яго вельмі важная была менавіта шопка. Для яго вельмі важным было Божае нараджэнне, што Францішак гэта ўвогуле першы чалавек, які пабудаваў вось гэтыя яселькі такія, які пазваў людзей так, каб яны таксама усе сталі такой адной вялікай шопкай. І менавіта для Францішка можна сказаць, што адной самай галоўнай думкай для яго было гэта менавіта уцелаўленне Бога і пакора Бога, што гэты Бог, ён прыходзіць да нас. Цяпер на выходных са святым Францішкам на мінулым тыдні мы пра гэта больш так станоўча разважалі, і ў нас быў такі сімвал карыта, што менавіта дзіцятка Езус, калі яно нараджаецца ў гэтым хлеве, калі Марыя яго бярэ на рукі, гэта мы вельмі прыгожа называем яселькі, шопка, там яшчэ штосьці. Там нармальна не было ніякой ні калыскі, нічога. Было звычайнае карыта з сенам, куды Марыя палажыла Хрыста. Менавіта карыта бруднае, гразнае, можа гідкае, яно з'яўляецца сімвалам нашага сэрца. Што ў нашым сэрцы хапае і граху, і нейкіх сварак, і некага бруду. Вось менавіта для Францішка галоўнай таямніцай было, што Христос гэтага не цураецца, што Христос сюды прыходзіць і ў самае сэрца, у самую сярэдзіну гэтага карыта ён кладзецца. Ён бярэ гэтыя грахі нашыя на сябе, перамяняе менавіта нашае сэрцы, і як карыта з'яўляецца тым, што трымае вось менавіта гэтую салому, гэтую ежу, таксама Христос, перамяняючы нашае сэрца, ён дае нам сілы, каб мы ішлі далей, менавіта казаць пра гэтага Хрыста, каб даваць сведчанне пра Хрыста, каб перамяняць наше жыццё, вось менавіта гледзячы на Хрыста. І таму, дарагія браты і сёстры, захвачваю вас сапраўды, вось як у гэтыя 3 дні мы разважалі, дзесьці можа на сённяшняй Еўхарыстыі паглядзець таксама, што падчас Еўхарыстыі Бог прысутны. Бог сапраўды аб'ектыўна прысутны. І як з кожным менавіта сакраментам ёсць 2 часткі менавіта, што вось гэтая аб'ектыўная ласка, якая дзейнічае праз сакрамент, але таксама і суб'ектыўная, што ад мяне, ад майго сэрца залежыць, ці я прыму гэтага Бога, ці я гатовы на яго чакаць. Вось менавіта падчас літургіі, падчас Еўхарыстыі Христос прысутны, па-першае, у святары, па-другое, у вось менавіта хлебе і віне, па-трэцяе, у Слове Божым, і па-чацвёртае, у кожным з нас, у літургічным сходзе падчас Еўхарыстыі прысутны Христос. Таму вось менавіта няхай гэтыя 3 дні яны будуць такой
за ахвотай, каб мы хоць трошачку больш навучыліся бачыць прысутнасць Бога ў нашым жыцці, бачыць прысутнасць Бога ў жыцці іншага чалавека, у касцёле, на Еўхарыстыі. І сапраўды, як казаў на пачатку, такім чынам, каб мы маглі любіць Бога з усіх сіл, усім сэрцам, усёй моцай, а бліжняга свайго, як самога сябе. Амінь. Вызнаем нашу веру, веру у адзінага Бога. Перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён для нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, прыйшоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, з'еў Марыю і стаўся чалавекам, упажаваны таксама за нас, пры Понцыі Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго владарства не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворца, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Езус, якога мы чакаем, ужо прысутнічае сярод нас і напаўняе нас сваім духам. У гэтым духу ўзнясём нашыя супольныя просьбы да Бога Айца. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны падрыхтаваліся да надыходзячых святаў не толькі матэрыяльна, але таксама і духоўна. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Дух Святы напаўняў яго сваім святлом у апостальскай працы. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб шчасліва перажылі усе цяжкасці і спазналі радасць мацярынства. Цябе просім. Молімся за тых, хто сёння вымушаны працаваць, каб сярод сваіх заняткаў яны знайшлі час на сустрэчу з Хрыстом. Цябе просім. Молімся за самотных людзей, каб падчас святаў Божага нараджэння яны спазналі людскую добразычлівасць і любоў. Цябе просім. Молімся аб шчаслівай здачы экзаменаў для Дмітрыя. Цябе просім. Молімся аб здароўі Божым благаслаўленні і апецы Маці Божай для Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся аб радасці вечнай для Францішка. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Еўхарыстыі, каб прыйсце Божага Сына павялічыла ў нашых сем'ях узаемную любоў і еднасць. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўнены спакоем. Праз Хрыста, Пана нашага.
прагнет Тебе моя душа, мое тело по Тебе тужит, як земля, что прагнет воды. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог примет ахвяру с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Твоего. Так само нехай нам и всякому костелу святому. Усемогутный Божа, нехай Дух Твой, який своєю моцей наповнив найсвятейшую Панну Марию, освятить дары, что на Твоем алтаре мы складаем, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, нашага Пана. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна наишия, благословленный Твой, кто приходит в имя Бога. Осанна наишия. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Чаем свет свою повестку, признаем Твое воскресенье и чекаем Твоего присягания. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як збавіцеля свайго адзінароднага Сына, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокоя. Як
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эммануэль. Твоя
Молимся. Усемагутны Боже, в Евхаристии приняли мы задаток вечного збавлення. Дай просим, каб мы рыхтаваліся до святкавання таямницы нараджэння Твайго Сына, з тым большай побожнасцю, чым бліжэй надыходзіць свята нашага збаўлення, праз Христа Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Спачатку падзякую перадусім вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Ад усяго сэрца дзякую усім тым, хто ў пятніцу застаўся, прысвяціў свой час і сілы, каб нашу святыню упрыгожыць да святого Божага нараджэння. Як па мне, так вельмі прыгожа атрымалася. Дзякую вам шчыры за гэтую адказнасць, за нашу парафію. Асаблівым чынам, канешне, я хачу падзякаваць брату Сергею. Яшчэ перад ім 2 святыя імшы, 2 пропаведзі сёння, але вось за гэтыя 3 дні, якія для нас падрыхтаваў, але ў нас у гэтым годзе незвычайны рэколекцыяніст, ён не толькі пропаведзі гаворыць і рыхтуе, і набажэнствы праводзіць, яшчэ і стаенкі робіць. Вось ён прыдумаў гэту стаенку, зрабіў і з дапамогай моладзі, і вялікая ўдзячнасць брату Сергею, што вось так удзяляецца ў нашай парафіі. У футбольнай тэрміналогіі ёсць такое слово трансфер, пераход, да? Вось это трансфер году, найлепшы, просто вельмі добры у нашай парафіі. Дзякуй таксама яшчэ раз моладзі і за дапамогу ў справе стаенкі, а таксама за арганізацыю прыезду святога Мікалая да нашых дзетак. І ўсім за ўсё дзякуй, за кожнае дабро. Няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. Дарагія браты і сёстры, на гэтым тыдні парадак набажэнстваў наступны. Напэўна, гэта ўсе чакаюць. Заўтра ў панядзелак, 23 снежня, толькі адна святая імша а 18:00. У аўторак, 24 снежня, будзе трошкі інакш, чым звычайна. У 6:15 раніцы заспяваем гадзінкі і ў 6:45, як звычайна ў адвенце, ужо апошняя адвентавая святая імша ранішняя будзе. Потым у 18:00 імшы не будзе ў аўторак 24-го. Гэта час на вячэру ў сям'і, у супольнасцях, з традыцыямі, якія датычаць вось гэтай вігілійнай вячэры. Заахвочваем запазнацца. Можна ў інтэрнэце шмат артыкулаў цікавых знайсці. Ёсць у часопісах каталіцкіх, якія можна проста сабе ўзяць пры выхадзе з касцёла, пашукаць. Ёсць такая традыцыя ў нашым рэгіёне, на былых тэрыторыях Вялікага княства Літоўскага, што 24-го звычайна хрысціяне ўстрымліваюцца ад спажывання мяса вось перад вігіліяй. І што нас чакае вечарам 24-го? Нас чакае святая імша пастэрская, альбо пастэрка, в народзе называюць. Яна распачнецца а 23:00. Гэта ўжо ўрачыстасць Божага нараджэння. Перад святой імшой у 22:00 будзе калядны спектакль, які падрыхтавала наша тэатральная група. Таму запрашаем у 10 на спектакль вечара, у 11 вечара на святую імшу. Некаторыя людзі пытаюцца, ці калі я ўдзельнічаў у гэтай начной святой імшы, ці трэба абавязкова ісці 25-го? Адказ – не трэба. Гэта ўжо ўрачыстасць Божага нараджэння. Хто не зможа прыйсці на начную імшу, запрашаем 25 снежня. Святыя імшы будуць у 10:00 і у 18:00. Вось. Падчас вячэрняй святой імшы з намі разам будзе маліцца генерал ордэна меншых братоў капуцынаў, брат Роберто Дженуін, які прыедзе з Рыма, вось, каб з намі тут святы правесці. Вось, можна будзе паглядзець, што ў нас за генерал. Я сам яго ужывую не бачу яшчэ, такі на фотаздымках, таму разам памолімся з ім. У чацвер, 26 снежня, свята святога Стэфана, першамучаніка, і ўжо пачынаючы з чацвярга, ранішнія імшы вяртаюцца да парадку, які быў раней, у 7:15 раніцы імша і вечарам у 18:00. У пятніцу, 27 снежня, свята святога Яна, апостала і евангеліста, таксама імша 7:15 і 18. Згодна з традыцыяй, вось, на свята святога Яна благословляецца віно. Таму захвочваем прыносіць віно вінаграднае, не пладова-яблычнае, не са смародзіны. Вось. І таксама ў гэты дзень, у гэтую пятніцу, на моцы дазволу нашага мітрапаліта Юзафа,
вернікі нашай дыяцэзіі не маюць абавязку ўстрымання ад спажывання мясных страваў. То бок з благаслаўлёным віном можна і мяска будзе з'есці. У суботу 28 снежня свята святых немаўлят мучанікаў. Прыгадаем, што ёсць яшчэ час, тыдзень, каб запісацца на каляду, потым будзем спіскі забіраць. Вось, хто хоча прыняць вартоў з калядным візітам, можна ў краме ці ў закрыстыі гэта зрабіць. На вуліцы, пры выхадзе з касцёла, вось ёсць столікі з дабрачынным кірмашом, які падрыхтавала наша моладзь, і таксама валанцёры Карітас. Заахвочваем затрымацца, штосьці файнае ўзяць. Ёсць аплаткі на вігілійны стол у краме, таксама можна скарыстацца з такой магчымасці. І, дарагія браты, яшчэ адна думка, хацеў бы вам вельмі падзяліцца, бо на сэрцы ляжыць. Для святара вялікая радасць заўсёды, калі чалавек прыходзіць да споведзі. Это правда радасць, да? Але хацеў проста падзяліцца тым, што ёсць адзін на працягу тыдня, адзін найгоршы дзень, калі можна спавядацца. Гэта дзень нядзеля, да? Тому што нядзеля гэта дзень ужо свята, дзе мы святкуем Пасху Хрыста, дзе мы радуемся, нішто нас не клапоціць, мы расслабленыя, спакойна перажываем літургію святую. І калісьці была такая традыцыя, пэўна, нашых старэйшых, каб ужо, калі сонца ў суботу вечарам заходзіць, ужо сэрца мець чыстае, да? Я разумею, што і многа спраў і абавязкаў, але наша душа, яна настолькі каштоўная, што яна заслугоўвае таго, каб пра яе паклапаціцца загадзя, да? Я бы гэта параўнаў, ведаеце, з тэрапеўтамі ў паліклініках, да? У нядзелю яны не прымаюць, да? Калі ўжо ў нядзелю штосьці здарыцца, то тады скорую трэба вызываць. Таму, канешне, святары спавядаюць у нядзелю, вось, а гэта ўжо скорая дапамога, да? Калі так нармальна палячыцца, так каб так дакладна, там і дыягназ паставіць, там, да? І каб і лячэнне добрае прапісаць, на гэта трэба час. А каб быў гэты час, заахвочваем так на будучыню карыстацца з кожнага дня. Мы кожны дзень спавядаем, вось, і я як чалавек, які сам надта не любіць стаяць у чэргах, да, вось, чакаць вельмі доўга. Я так гляджу на вас, перажываю. Так рэальна мне шкада, што вы такі стаіце, вось, як чакаеце. Але сапраўды ёсць магчымасць не стаяць, да? Ёсць магчымасць спакойна падрыхтавацца, прыйсці. Для гэтага трэба трохі высілку, жадання. Вось, але Бог так моцна нас любіць, так моцна цэніць нашу душу. Варта, каб і мы самі яе цанілі. Да? Бо гэта адзінае, несмяротнае, што ў нас ёсць. Шчыры вам дзякую яшчэ раз. Дзякую за гэтае слова рэкалекцыйнае. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Держи нас в